Дзіцячы сад нумар 288 города Мінска далучаецца да акцыі. Кожная пятніца наша беларускае роднае сваё. Пятніца 6 сакавіка незвычайная. Прафсаюзны камітэт рыхтуе святочнае віншаванне да Дня жанчын. За кожнай паспяховай жанчынай стаіць яе працавітасць. Гэта сіла, якая змяняе свет. У гэты дзень гучаць святочнае, шчырае віншаванне на роднай мове. Вам калектыву нашага жанчыны у сакавіка цудоўны 8 дзень жадаю, хай кожная жыццёвая сцяжына да шчасця вас нястрымана вядзе. З удзячнасцю заўсёды хай гавораць, аб вас, жанчынах, працаўніцах людзі, і кожны дзень няхай усмешкі дорыць, і ўсё жыццё вясною светлай будзе. А якое ж свята без пачастункаў? На нашым святочным стале беларускае, самае лепшае, роднае, сваё. У якасці падарунка да свята нашы калегі атрымалі сертыфікаты ў фірменныя крамы прадпрыемства «Брэсцкі панчошны камбінат». Бо менавіта там можна на любы густ набыць наша беларускае, роднае, сваё. Са святам!